Гэта сюды, гэта туды. Ой, трэба зрабіць перапыначак. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Тёма. Салют, Яна. Добрый вечар, сябры. Чым займаешся? Ой, справы раблю, ніяк перарабіць не магу. Здаецца, што яны ніколі не скончацца. Гляджу, парадак спрабуеш навесці на стале. Спрабую. Вельмі добрая справа. Тады будзе месца, каб раскласці вялікую настольную гульню. Ой, а яшчэ я пастаўлю новы сервіс для маіх лялечак, ды пячэння і яшчэ... Ой, Янка, ну нешта ты бясконца балбочаш і балбочаш, а справу не робіш. А якія ў мяне справы? Я ўсё, што было запланавана, паспела зрабіць. Цяпер магу адпачыць. Ты б мне дапамагла, а то я до раніцы не спраўлюся. О, хітранькі які, трэба было раней за справу брацца. Раней у мяне іншыя важныя справы былі. Ой, Тёма, а ты не мог зрабіць сабе расклад важных спраў? Тады б дакладна ўсё паспеў зрабіць. Ды ёсць у мяне расклад, але калі б я сам яго рабіў, я б гэтае прыбіранне на стале не ўпісываў, бо тут справа на некалькі дзён. А хто табе гэты расклад рабіў? Ды няня Палінка, ну прыйшла і прынесла мне гэты расклад. Там было напісана зрабіць парадак на стале. Я заўсёды выконваю тое, што просіць наша нянечка. Яна столькі ўсяго робіць, і мы ёй дапамагаць павінны. А я і сам магу нянечкай быць. Будзеце мае ўсе заданні выконваць і мне дапамагаць. Ух ты! Не ух ты, а давай-ка хутченька ўсё па сваіх месцах раскладзі. Я? А хто ж яшчэ? Давай, варушыся хутчэй. Мне яшчэ спатрэбіцца час, каб пагуляць. Добрый вечер, сябры мои. Полиночка, привітання! Ой, ты такая прыгожая сёння. Ой, дякую, Яночка. Хочешь, я и тебе такую прическу зраблю? Ой, нянечка, я вельмі люблю розныя коски плесці. Між іншым, я тут. Ой, Тёмочка, прабач, я тебе адразу не заўважыла. А ты яшчэ свае прылады со стола не прыбраў. Давай, давай, не адрывайся, працуй. А мы с Полиночкой займемся прическами. А вось і не зоймецеся. Тёмочка, а чаму? Бо я вырашыў, што сам магу быць нянечкай. Дакладней, няням. Гэта ж цудоўна. Цудоўна? Яшчэ як, Тёмочка, цяпер ты будешь для нас складаць спіс заданняў. А яшчэ заплятаць коски. А яшчэ прыносіць нам прысмакі, варыць кашу. Стоп, стоп. Я сам вырашыў, якія заданні сабе і вам даваць. Так. Добра, нянь Тёма. Ты пакуль што думай, а мы с Полиночкой своими справами зоймемся. Давай. Поехали. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Якая веселая зарадка. Сапраўдны танец атрымліваецца. Ага. А давай, Полиночка, назовем нашу танцевальную зарадку. Стоп. Якія зарадкі і танцы? Лепш парадак наводчы. Усе навуковыя прылады расстаўце па месцах. Тёмочка, прабач, але нам нешта не хочацца. Мы лепш потанцуем. Ага. А ты принеси нам прысмакаў. Не, ну вы гэта бачылі? У нас зараз танцы. И йога. Слухайте, што вам кажа строгі нянь Тёма. Прыбярыце тут усе прылады, каб можна было розныя прысмакі на стол паставіць. Ну добра. Ну, добра, понесли. Ага. Ой, ай! Трымайце мяне! Вы зараз усе навуковыя прылады зламаеце. Ну пастаўце ўсё на месца. Ты, Яночка, понесли на место. Ага. О, ну вось поставили. Зараз можем заниматься своими справами. Были мы у бабки и О, пекли пачакайце. Зараз я придумаю вам яшчэ задание. Ой, Тёмочка, у нас Яна без прыгожих косок. Да поможешь? Правильно. Без тебе я не справлюся. Придумали, у мяне няма часу коскамі займацца. Не, Тёмочка, записался у няни, да помогай с прическами. Ну, прычапіліся, ну давай, запрягну. А
Ай-яй-яй, Тьома, ти мені зусім лози оторвеш. Тьомочка, тобі допомогти? Вядома, ну у тебе гэта лепш атрымліваецца, Палінка. Ось так. Так, і ось так. Оба! Нянь, нянь, а ми у такий час завсюди чай з присмаками п'єм. Може, принесеш? Кубочки возьми у шафе, присмаки на полице. Мне з цукром. А мне с молоком. Як много ви наговорили, я зараз зусім заблитаюся. А чего тут блытаться? Покласть заварку, залить кипнем, додать цукор ці молоко, узять кубочки, разлить чаю. Все, я у гэтых кубачках і лишках з цукром зусім згубився. Тады, Тёма, може, ми з Яночкой зоймемся чаем з присмаками, а ти, пакуль, покладеш усе свої навикові прилади на полицу. І правда, я несці їх буду вельми осторожна, не тое, що некоторые. Ой, Тьома, стільки ми часу згубили, коли мянялися справами. І сподіваємося, ти зрозумів, що треба слухатися няню Полінку. Яна дренного не порадить. Зрозумів, що такої нянечки більш ніде нема, тільки у колиханця. Зрозумів. Яна у нас самая лепшая у світі. Ой. А яшчэ і мульчики нам показывают. Ну ты хитрун, давайте глядеть, сябры. Ой, давайте. А зараз усім послухмяним деткам час мыть тварики, чистить зубки, да кластися спать. Ой, махученька. Цудовних усім снов. И доброй ночи, маленькие. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.